Не даюць абараніць уласнага грамадзяніна. Рэжым не дазволіў японскім дыпламатам прысутнічаць на судовым паседжанні над палітвязнем Масатосі Наканіші. Працэс вядзе суддзя Анжела Касцюкевіч, сумна вядомая палітычнымі выракамі. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вамі Вітаўт Сіўчык. Запрашаю на аб'ектыў. Не могуць прадаць на захад, а таму заахвочваюць купляць беларусаў. Адкуль з'явіліся льготныя крэдыты на пелетныя катлы? Відавочна, што эфект санкцый маюць. Вайскоўцы уключыліся ў прапаганду за узурпатара. Все павінны выказвацца пра тое, што яны любяць і абажаюць Лукашэнку. Гістарычна-культурную каштоўнасць у прыватныя рукі. У Шорсах выставілі на продаж будынак сядзібы Храптовічаў. Тая сістэма, якая зараз існуе, яна не ставіць у прыярытэт захавання гісторыка-культурнай спадчыны. Былі вялікія спадзевы, але санкцыі перашкодзілі. Гаворка пра продаж у еўразвяз драўляных палетаў для ацяплення. Цяпер іх замест Вільні, Варшавы ды Брусэлю маюць купляць простыя беларусы. Дзеля гэтага дзяржава пачала аддаваць на пелетныя катлы льготныя крэдыты, а таксама збіраецца вяртаць да 40% ад кошту катлоў. Адпаведны ўказ падпісаў асабіста ўзурпатар. Ірына Юр'ева працягне. Улады заахвочваюць беларусаў ацяпляць жытло пелетамі. Да 40% выдаткаў на куплю цвердапаліўных катлоў цяпер будуць кампенсаваць з мясцовых бюджэтаў. Аднак, згодна з указам Лукашэнкі, сума вяртання не можа перавышаць 120 базавых велічыняў. Да таго ж, абсталяванне мусіць быць беларускай вытворчасці або з краінаў ЕАЭС. Это хорошее, одно из тех решений, которые позволяют и диверсифицировать источники энергии и получить быстро, достаточно хороший эффект. Аднак у такога кшталту абагрэву ёсць і мінусы. Пелеты, як і іншыя віды цвёрдага паліва, трэба захоўваць у памяшканнях з адпаведнаю тэмпературай. Да таго ж, обслуживание этих котлов, оно обходится и дороже, и оно требует большей квалификации. И причем за этими котлами необходимо постоянно присматривать. То есть это именно требует этой профессии качегара. Папулярызаваць пелетнае ацяпленне сярод беларусаў улады пачалі ва ўмовах санкцыяў еўразвязу. Забарона на пастаўкі ўсёй прадукцыі дрэваапрацоўчай галіны пачала дзеяць з чэрвеня 2022 года. Тады беларускія пелеты пачалі трапляць на еўрапейскі рынак праз трэція краіны, у тым ліку Казахстан і Кыргызстан. Пра гэта ў 2023 годзе распавёў беларускі расследавальніцкі цэнтр. Казахстанская, напрыклад, схема праз Польшу, гэта было 60 мільёнаў долараў на год, іншыя схемы это десяткі мільёнаў долараў на год, то да санкцыяў экспорт беларускай драўніны у еўразвяз перавышаў $1 мільярд. То бок відавочна, што эфект санкцый маюць. Альтэрнатыва ў еўрапейскаму рынку ў беларускіх вытворцаў пелетаў няшмат. Расія стае ўласных драўляных гранулаў. Выхад на кітайскі рынак пакуль так і застаецца ў планах. Пры гэтым яшчэ ў 2020 годзе КНР забараніла пастаўляць пелеты з Расіі і Беларусі, нібыта дзеля абароны навакольнага асяроддзя. Застаецца прадаваць на ўнутраным рынку. Аднак ці пакрыюць беларусы страты пелетнай вытворчасці пасля санкцыяў еўразвязу? Не будет такой эффективности, как мы продавали на экспорт. Допустим, 5 лет назад на экспорт шли пелет фурами. Отгружалось, лучше на внутренний рынок поставлять. То есть это сырье, которое все равно мы выбросим, сгниет. То есть предприятия не знают, что с ним делать, с этими опилками. Вот они перерабатывают пелеты и на внутренний рынок. Цяпер у Беларусі працуюць больш за 60 пелетных прадпрыемстваў, 60% з якіх належаць дзяржаве. Аднак іх эфектыўнай працы не заўважыў нават Лукашенко. Летась ён заявіў, што запасы нізкагатункавай драўніны, якую выкарыстоўваюць пры вытворчасці пелетаў, растуць. Раз производства созданы, они должны работать. И само собой, не в убыток, а возникающие проблемы нужно решать. Што ж да новападпісанага ўказу, які мае стымуляваць беларусаў купляць пелетныя катлы, ён набудзе моц праз паўгода. Ірына Юр'ева, Белсат.
Следчы камітэт распачаў крымінальную справу супраць кіроўцы, якая на смерць збіла дзіця на дарозе ў Менску. Жахлівае здарэнне кваліфікуюць як парушэнне правілаў дарожнага руху, якое праз неасцярожнасць прывяло да смерці чалавека. Напярэдадні ў Менску каля 21 гадзіны на вуліцы Касманаўтаў 8гадовае дзіця пераходзіла дарогу на нерэгуляваным пераходзе. З папярэдняй інфармацыі 28гадовая кіроўца аўтамабіля «Форд» не саступіла дарогі маленькаму пешаходу. Рэжым Лукашэнкі і Расія рыхтуюцца да вучэнняў «Захад-2025». Адметна, што у 2022 годзе манеўры пад назвай «Саюзная рашучасць» скончыліся нападам на Ўкраіну. Цяпер прапаганда актыўна выкарыстоўвае войска, каб рэкламаваць узурпатара. Тэму працягне Руслан Игнатович. Я надеюсь, что у власти будет человек, который сможет обеспечить безопасность мне, моей семье, всем белорусам. Гэта ролик телекомпании «Воен ТВ», присвечаны электоральной кампании у Беларуси. Защитит от внешних и внутренних угроз в случае необходимости. Именно за такого человека я проголосую. Але ж ці не парадокс. Узброеныя сілы Беларусі, якія мусяць абараняць краіну і народ, заяўляюць, што чакаюць уладкавання гэтых задачаў ад будучага прэзідэнта. У рамках прапагандысцкай кампаніі па гэтых так званых выбарах все павінны выказвацца пра тое, што яны любяць і абажаюць Лукашэнку і жадаюць, каб ён кіраваў. В дадзеным выпадку няма выключэнняў ні для ваенных, ні для настаўнікаў, ні для даярак, ні для пажарных, ні для народных артыстаў. Разам з тым телекампанія «Воен ТВ» абвясціла планы Мінабароны Беларусі на 2025 год. У іх фігуруюць вучэнні «Захад-2025», на якіх Беларусь і Расія мяркуюць сабраць больш за 13 тысяч вайскоўцаў. Это значит, что в соответствии с Венским документом о мерах доверия и безопасности данное учение будет наблюдаемое. Мы были обязаны и уже уведомили все государства-участницы Венского документа о том, что у нас состоится это учение, когда состоится и его численности. Валерий Равенко падкрэсліў, што цяпер разглядаецца магчымасць запрасіць на пэўныя этапы гэтых вучэнняў асобныя краіны з Еўразвязу ды НАТО. Фактычна генерал-майор Равенко в сваёй заяве пра тое, што яны разважаюць магчымасць запрасіць прадстаўнікоў асобных дзяржаваў НАТО, заявіў, што яны будут вбивать клин в единство Союза. Я думаю, что такая заява может быть успрынятая як некарысная для НАТО. Сергей Пеляса звяртаў увагу, што сёлетнія вучэнні адбудуцца ў момант рыхтавання або правядзення мірных перамоваў паміж Масквой і Кіевам. Іх могуць выкарыстаць як прэсінг для таго, каб прымусіць Украіну фактычна капітуляваць на некарысных для сябе умовах. Вось для гэтага могуць гэтыя вучэнні выкарыстаць. Апошнія вучэнні «Захад» адбыліся ў Беларусі ў 2021 годзе. У 2023 годзе вучэнні скасавалі праз вялікую колькасць расійскіх вайскоўцаў на фронце, а вучэнні годам раней «Саюзная рашучасць 2022» Расія скарыстала для ўварвання ва ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Руслан Игнатович, Белсад. Менск і Масква пачалі ўзаемна прызнаваць візы. Цяпер замежнікі з беларускаю візаю могуць падарожнічаць у Расію і наадварот, у Беларусь могуць прыязджаць іншаземцы з расійскаю візай. Разам з тым, мінанне беларуска-расійскай мяжы для такіх асобаў дазволенае толькі ў адмысловых пунктах пропуску. Пры гэтым пастанова не прадугледжвае пашырэнне бязвізавага рэжыму аднае краіны на іншую. Гэтак, калі замежніку не патрэбная віза ў Расію, гэта не значыць, што ён можа прыехаць у Беларусь без беларускай візы. І наадварот. Адначасова МЗС звярнула ўвагу, для грамадзянаў Украіны захоўваецца, цытата, «асаблівы парадак заезду ў Расію праз аэрапорт Шарамецьева альбо аўтамабільны пункт пропуску Лудонка на Пскоўшчыне». Яшчэ больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, дастаткова перайсці па QR-кодзе, які вы бачыце на экране. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі,
Подписывайтесь и заставайтесь у курсе актуальных новинок. Таксама читайте нашу интернет-сторонку biosat.eu. Але памятайте про ўласную бяспеку. Дякую, што вы з намі. І да іншых тэмаў. Разбураецца сфера, якою ганарыліся беларусы. Пасля 2020 года IT-рынак нашай краіны пакінулі больш за 15 тысяч асобаў. Разам з тым больш як 18,5 тысячаў перасталі працаваць у парку высокіх тэхналогіяў. Пра гэта распавялі кіберпартызаны, спасылаючыся на ўзломы статыстыкі дзяржаўных органаў. Гэта шмат, для параўнання, уся індустрыя распрацоўшчыкаў гульняў у Польшчы гэта 10 тысячаў. І беларуская была нават буйнейшай. І тут мы бачым, што гэта як быццам уся індустрыя выехала. Пры гэтым, паводле статыстыкі, здабытыя кіберпартызанамі, нягледзячы на адток спецыялістаў праз рэпрэсіі, IT-сфера працягвала расці ў Беларусі да 2022 года. Найбольшы сыход прафесіяналаў пачаўся пасля паўнамаштабнай агрэсіі супраць Украіны. Будынак у Шчорсах, у якім у 18 стагоддзі месцілася адна з самых багатых і славутых бібліятэк ва ўсходняй Еўропе, выстаўлены на продаж. Сёння комплекс былой сядзібы Храптовічаў у заняпадзе. Што адбываецца са спадчынай магнатаў ВКЛ, распавядзе Аліна Скрабунова. Улады выставілі на продаж будынак былой бібліятэкі Храптовічаў у Шчорсах. Сядзібны комплекс, у які ён уваходзіць, ёсць помнікам архітэктуры і садова-паркавага мастацтва 18-19 стагоддзяў. Сядзіба Храптовічаў была пабудаваная на замову апошняга канцлера Вялікага княства Літоўскага літавора Яўхіма Храптовіча. Над гэтым праектам працавалі вядомыя італьянскія архітэктары Джузеппе Сакка і Карлос Пампані. І гэта была сядзіба пабудаваная па ўзроўню каралеўскіх рэзідэнцый Людовіка XV, французскага караля. Сядзіба Храптовічаў месціцца ў Новаградскім раёне на Гарадзеншчыне. Да нашага часу захаваліся сутарэнні цэнтральнага палацавага корпусу, заходні флігель, бібліятэка і вендлярня. Усе будынкі закінутыя. Яшчэ ў 2019 годзе пракуратура зазначала, што мясцовыя ўлады нічога не робяць для захавання помніка архітэктуры. Дзяржава прадае гэты будынак, таму што яна сама не ў стане забяспечыць яго захаванне як аб'екта гісторыка-культурнай спадчыны і выкарыстанне. Вось у чым сэнс. Грошай з бюджэту для таго, каб забяспечыць выкарыстанне гэтага аб'екту няма, яны спрабуюць перадаць гэта нейкаму ўласніку, які будзе ўжо несці адказнасць. Будынкі сядзібы застаюцца на балансе аддзелу культуры Новаградскага райвыканкаму, які ўжо не раз спрабаваў пазбыцца і комплексу цалкам, і будынкаў паасобку. Пакупнікоў так і не знайшлося. Тая сістэма, якая зараз існуе, яна не ставіць у прыярытэт захавання гісторыка-культурнай спадчыны, а ставіць у прыярытэт зусім іншыя рэчы. І там той бюджэт, які фармаваўся, яны проста не заклалі грошы і не будуць закладаць. Таму што старшыня райвыканкаму ў першую чаргу будзе думаць, як выплаціць грошы супрацоўнікаў калгасаў, там яшчэ штосьці. Каб даведацца, колькі грошай просяць за будынак былой бібліятэкі цяпер, мы патэлефанавалі ў райвыканкам пад выглядам пакупніка. 184 тысячи белорусских рублей стоит объект. Это полная стоимость. Это объект, который является объектом ЭКЦ, и понятно, что у него будут определенные условия реализации и продажи. Это проведение работ, которую должен утвердить и сопровождать все ремонтные работы научный руководитель. Нявызначаным застаецца і лёс самой бібліятэкі. У 18 стагоддзі ў ёй месціўся адзін з буйных кніжных збораў усходняй Еўропы. Паэт Адам Міцкевіч карыстаўся ім для напісання паэмаў «Гражына» і «Конрад Валенрод». У 1913 годзе кнігі са Шчорсаў перавезлі ў Кіеў на часовае захаванне. І адтуль яны больш не вярнуліся. І з увагі на сённяшнія беларуска-украінскія стасункі наўрад ці вернуцца. Літоўцы таксама прэтэндуюць на вяртанне да бібліятэкі, а з улікам таго, што Літва зараз актыўна падтрымлівае Украіну у вайне, то я думаю, што это куды больш
рэалістычны сцэнарый. Вяртаннем кніг з бібліятэкі і захаваннем самой сядзібы займаўся прыватны фонд Шчорсы і Храптовічы. Сябры фонду знайшлі ў Польшчы фінансаванне на аднаўленне аднаго з будынкаў сядзібы. Вярнулі ў Беларусь некалькі кніг з бібліятэкі. Планавалі стварыць на базе сядзібы культурна-турыстычны цэнтр. Але ў 2021 годзе ў межах барацьбы з недзяржаўнымі арганізацыямі улады зліквідавалі і гэтую ініцыятыву. Аліна Скрабунова, Белсат. Акруговы суд Варшавы выдаў другі еўрапейскі ордер на арышт былога польскага суддзі Томаша Шмыта. Паводле польскай пракуратуры, апроч шпіянажу, былы суддзя датычны да працы арганізаванай злачыннай групы, якая займаецца незаконнай апрацоўкай персанальных звестак і нанясеннем шкоды суддзям. У весну мінулага года Шмыт уцёк у Беларусь і стаў лукашэнкаўскім прапагандыстам. Узурпатар надаў яму палітычны прытулак. Пра іншыя падзеі замежжа ў нашым аглядзе. США увели новые санкции супраць нафтавага сектору России. Эксперты уже назвали их самыми жорсткімі за апошнія гады. Под абмежаванне трапілі гіганты галіны «Газпромнефть» і «Сургутнефтьгаз», а таксама больш за 180 караблёў так званага ценявога флоту России, які Москва выкарыстоўвае для паставак нафты ў розныя краіны. Таксама санкцыі ўвялі супраць страхавых кампаніяў «Ингосстрах» і «Альфа-страхаванне». Чакаецца, што гэты санкцыйны пакет стане апошнім з уведзеных пры адміністрацыі Джо Байдена. Адначасова з США санкцыі супраць «Газпромнефти» і «Сургутнефтьгазу» увяла і Вялікая Брытанія. У Балтыйскім моры каля берагоў Нямецчыны страціў кіраванне танкер «Эвенте» на амаль сотні тонаў расійскай нафты. У найбліжэйшы порт яго пацягнуў нямецкі буксір. Міністрка замежных справаў Нямецчыны Анна-Лена Бербак раскрытыкавала выкарыстанне Расіі цытата іржавых танкераў у абыход санкцыяў і заявіла пра пагрозу еўрапейскай бяспецы. Танкер выйшаў з расійскага порту Усть-Луга і меўся даставіць груз у Егіпет. «Эвенте» ходзіць па сцягам Панамы, аднак паводле Гринпісу ёсць судна ценявога флоту РФ. Лесныя пажары ў паўднёвай Каліфорніі забралі жыцці ўжо не менш як 11 асобаў. Полымя, што ахапіла акругу Лос-Анджелес, працягвае пакідаць за сабой выпаленыя землі і разбураныя дамы, незважаючы на намаганні пажарнікаў ды ратаўнікоў. Тым не менш, паводле мясцовых уладаў, пажары ўжо ідуць на спад, і цяпер, маўляў, галоўнае перадухіліць марадзёрства. Паліцыя увядзе каменданцкую гадзіну ў раёнах Лос-Анджелесу, дзе ўсё яшчэ дзее абавязковая эвакуацыя. Калі вы не працаўнік службаў грамадскай бяспекі ці іншых службаў ліквідацыі наступстваў, у вас няма прычынаў быць у гэтых мясцінах. Калі мы пабачым вас у гэтых раёнах, вас арыштуюць. Шкода ад пажараў ацэньваецца ўжо пад 150 мільярдаў долараў. Злучаныя Штаты выплацяць $25 мільёнаў за інфармацыю, што прывядзе да арышту або вынесення прысуду Николясу Мадуро. Улады США павысілі ўзнагароду адразу пасля цырымоніі інаўгурацыі прэзідэнта Венесуэлы, што адбылася 10 студзеня. Мадуро пайшоў на чарговы 6-гадовы тэрмін. США і краіны Еўразвязу не прызнаюць Николяса Мадуро рэальным пераможцам ліпеньскіх выбараў, ды лічаць, што перамог Эдмундо Гонзалес, лідар венесуэльскай апазіцыі. Адразу пасля выбараў Венесуэлу ахапілі масавыя пратэсты, якія жорстка душацца сіламі бяспекі. Эканамічная сітуацыя ў краіне стаецца напружанай. Рост інфляцыі, праблемы з харчамі ўзмацняюць незадаволенасць венесуэльцаў. Шэдэўр вялікага італьянскага майстра Антоніо Страдывары, створаны ў ягоны залаты перыяд у 18 стагоддзі, стане галоўным лотам аўкцыёну Сотбіс у Нью-Йорку 7 лютага. Скрэпка, вядомая як Йоахім Ма, Страдывары ацэньваецца ў суму пад $18 мільёнаў, што можа перасягнуць рэкорд цаны для інструментаў гэтага майстра. Калі ў вас паўстае магчымасць іграць на такім гістарычным інструменце, створаным майстрам узроўню Страдывары, гэта сапраўды асаблівы досвед. Вы нібыта дакранецеся да гісторыі ўсіх іншых выканаўцаў, якія выкарыстоўвалі яе больш за 300 гадоў. Рэдкі інструмент выстаўляе кансерваторыя Новай Англіі, каб выканаць жаданне свайго выпускніка Цыгон Ма. Ён завяшчаў скрыпку школе, і ўсе атрыманыя сродкі з продажу накіруюць на стыпендыі для студэнтаў. Перад аўкцыёнам скрыпку пакажуць на выставах у Лондоне, Гонконгу і Нью-Йорку. Мусіла Штыкоў, Павел Аленікаў, Белсат. Гэта былі ўсе матэрыялы, якія падрыхтавала рэдакцыя аб'ектыву. Заўтра о 20-й гадзіне глядзіце падсумаванне тыдня ў праграме «Студыя Белсат» з Віталём Бабіным. Сёння для вас працаваў Вітаўт Ціўчык. Зычу добрага вечара.